Хвала Христу! У дзень 8 верасня па каталіцкаму календары мы адзначаем свята нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі. Свята, безумоўна, якое азначаецца ў каталіцкім касцёле і ў праваслаўнай царкве. І паходзіць з адной традыцыі. Мы, калі чытаем Евангеліі, не знаходзім ніякіх звестак аб дзяцінстве Божай Маці. І гэтыя звесткі паходзяць так з апокрыфаў і з традыцыі, асабліва Іерусаліма. Ну, бо, безумоўна, там быў пачатак нашага хрысціянства. Самай асноўнай крыніцай, з якой мы можам узяць звесткі аб дзяцінстве Божай Маці, з'яўляецца так называемае протаевангелле Якуба. Гэта апакрыфічны тэкст, ён не належыць да канону, але з'яўляецца дакументам традыцыі касцёла і датуецца прыкладна 150 годам, альбо, можа, нават яшчэ і раней, так як кажуць сёння даследчыкі. Там мы знаходзім звесткі пра тое, што бацькоў Маці Божай звалі Анна і Іахім. Што это былі вельмі богабойныя людзі, якія жылі ў Іерусаліме, але аднак не мелі дзяцей. Доўгі час, як расказвае аўтар гэтых радкоў, яны маліліся і прасілі Бога, каб даў ім патомства. Узгадаў асабліва святы Іахім Абрахама, які, як ведаем, таксама доўгі час не меў дзіцяці і толькі ў глыбокай старасці дачакаўся сына Ісаака. І вось з надзеяй на тое, што Абрахам калісьці быў пачуты, яны маліліся і чакалі патомства. І потым вось было нараджэнне Марыі, і гэта дзіцё было аддадзена потым у такую своеасаблівую школу для дзяўчат пры святыні ў Іерусаліме. Вось мы маем гэты апакрыфічны тэкст, але потым таксама хрысціянская традыцыя ўсходу абазначае месца ўжо ў 5 стагоддзі, недалёка ад быўшай святыні Іерусаліма, каля Вецайды, таксама месца, якое азначана цудам Езуса Хрыста, узнікае святыня, якая тытулуецца як святыня святой Анны. Гэта азначае маці Марыі. Месца, дзе мела радзіцца, выхоўвацца Божая Маці. 5 стагоддзе – гэта ранні час хрысціянства. І з гэтага часу ўзнікае вось культ, звязаны з сям'ёй Марыі і ёйным дзяцінствам. І ў 6 стагоддзі паступова гэта свята з усходу прыходзіць у заходні касцёл. Сёння найбольш вось такія старажытныя тэксты, звязаныя з адзначэннем гэтага свята, мы знаходзім 6 стагоддзя і выдаў іх папа Сергей I у Рыме. Ён жа у гэты дзень загадаў чыніць працэсію са святлом, і гэты звычай распаўсюдзіўся вельмі хутка па ўсім касцёле. Неабходна адзначыць, што вось у нашых родах тут гэта свята было, безумоўна, звязана яшчэ з цыклам восені. І на гэты дзень у традыцыі асвячалася зерне на сеў. Гэта азначае, што з гэтага свята пачыналася сеўба, і таму прыносілася ў касцёл на асвячэнне зерня, і гэта свята таксама адчыняла вось новы такі восеньскі цыкл працаў. Ведаем, наколькі важны ў той час для нашых продкаў. Таму, напрыклад, у Польшы гэта свята таксама мела сваю назву Маці Божай Сеўнай, што звязана з сяўбой. І вось такая прыгожая гісторыя гэтага святу. Ну, але, безумоўна, калі мы сёння святкуем вось гэты дзень, мы пытаем больш глыбока, які сэнс гэта свята мае сёння для мяне, для хрысціяніна, для католіка, які сёння іду ў касцёл на гэта свята. Мы глядзім на Марыю, як на кагосьці, каго Бог выбраў і даў ёй, безумоўна, самую важную з-паміж усіх людзей на зямлі місію – стаць маці Збавіцеля. І гэта ўжо нам кажа, што кожны з нас мае нейкую місію, дадзеную ад Бога. Што ад самога нараджэння нашага на зямлі Бог разлічвае на нас, Бог дае нам нейкую місію, Бог мае для нас нейкія планы, даючы нам таксама таленты, дары. Гледзячы на пачатак жыцця Маці Божай і на ўсё ёйнае жыццё,
мы не можам ніякім чынам думаць, вось якая яна шчаслівая, бо яна была абраная, а мы як бы ўжо знаходзімся людзьмі зусім іншага кшталту. Кожны з нас, абсалютна кожны з нас мае унікальную місію, якую дае нам Гасподзь Бог. І ў сённяшні дзень, гледзячы на Марыю, мы толькі можам разумець, наколькі дасканала яна магла слухаць Бога, выконваць ягоную волю і асягнуць вышыні свайго жыцця толькі дзякуючы гэтаму супрацоўніцтву з Богом. Яна была сугучнай з ласкай Бога. І можам падумаць, як бы выглядала маё жыццё, каб усё жыццё я супрацоўнічаў з Богом. І галоўнае ведаць, што маё жыццё, тваё жыццё, жыццё кожнага з нас не з'яўляецца выпадковым. Тое, што мы з'явіліся на гэтай зямлі, гэта ніякі не выпадак. Бог нас хацеў, Бог нас прадумаў, Бог нас учыніў цудоўнымі і дае нам цудоўныя магчымасці жыцця, таленты, разлічвае на нас. І таму нараджэнне чалавека, жыццё чалавека – гэта цудоўны Божы план. Ніхто з нас на зямлі не знаходзіцца проста так. І гэта, думаю, самы глыбокі, самы неабходны сэнс сённяшняга свята – знайсці свой шлях, знайсці сваё вызначэнне, знайсці спосаб супрацоўнічаць з Богом і зразумець, што маё жыццё – гэта не выпадковасць, а вялікі шанец, дадзены мне ад Бога. 14 верасня паводле нашага календара каталіцкага мы азначаем свята ўзвышэння святога крыжа, якое таксама ў беларускай мове вядома як уздвіжанне у больш такой папулярнай народнай версіі. Гэта свята мае вельмі старажытныя, можна сказаць, нават антычныя вытокі. Звязанае оно непасрэдна з Канстанцінам, вялікім імператарам, які ў 313 годзе абвесціў міланскі эдыкт, так называемы, які даў свабоду веравызнавання хрысціянам. Вядома, што ягоная маці Гелена, святая Гелена сёння ў каталіцкім касцёле праваслаўнай царкве, была вельмі набожнай жанчынай і высока адукаванай, безумоўна, як маці імператара. І яна пасля гэтага эдыкта, пасля абвяшчэння хрысціянства як ужо абсалютна свабоднай, вольнай рэлігіі, зладзіла экспедыцыю ў святую зямлю з мэтай адшукаць тыя месцы, якія былі звязаны з дзейснасцю, асабліва са смерцю і воскрашэннем Хрыста. Дзякуючы ёй мы сёння на святой зямлі маем абазначаны гэтыя месцы, нягледзячы на войны, якія там адбываліся, нягледзячы на тое, што шматлікія тыя святыні былі цалкам знішчаныя потым на працягу стагоддзяў. Але вось святая Гелена, безумоўна, разам з экспедыцыяй навукоўцаў, на той час найбольш, скажам, адукаваных, прыбыла ў святую зямлю, каб знайсці тыя месцы святыя для хрысціянаў. Так было знойдзена і ідэнтыфікаванае месца смерці Езуса Хрыста. І ў 328 годзе на гэтым месцы паўстае невялікі храм, які адзначае месца, дзе Езус быў распяты. І вось на гэтым жа месцы ушаноўваецца крыж, які быў знойдзены гэтай святой. Крыж быў знойдзены ў 326 стагоддзі. Аднак сама святыня была асвечана пазней, у 335. І гэта адбылося 13 верасня. І паколькі вельмі шмат людзей, хрысціянаў, прыбывала ўжо тады ў Єрусалем, у наступны дзень, як кажа нам гісторыя, быў вынесены крыж, тое, што ад крыжа засталося, для ушанавання, публічнага ушанавання, каб вернікі, якія прыбылі ў Єрусалем, маглі яму пакланіцца. І вось тады гэты дзень, 14 верасня, як дзень, калі публічна быў дадзены да пакланення крыж збаўцы Езуса Хрыста, стаў у некаторых касцёлах святкавацца як свята. Але паколькі тады хрысціянства яшчэ не было цэнтралізаваным, то не ўсюды гэта свята было вядомым. Стала яно паўсюдна вядомым толькі ў 7 стагоддзі, калі пасля таго, як
Єрусалім був черговий раз захоплений, і святиня була зруйнована, і криж знайшовся у руках, як на той час, казали християни інаверців, і потім був знову ж адвоюваний у 628 годі, і ось тоді, менавіта гэты дзень, 14 верасня, калі зноў гэты крыж быў унесены ў тую святыню, стаў святкавацца ў паўсюдным касцёле, па ўсім хрысціянстве, як дзень пакланення святому крыжу. І мы павінны зазначыць, што гэта не толькі шлях гістарычны, які вядзе нас да гэтага свята, але і ўся свядомасць хрысціянства ў гэтым кірунку развівалася падступова. Бо ведаем, што сам крыж гэта з'яўляецца знакам пакуты, скажем, прыладай экзекуцыі, жахлівай экзекуцыі. І хрысціяне, асабліва калі мы чытаем на пачатку святого Паўла ці дзеянні апосталаў, настолькі былі захопленыя воскресеннем Езуса з пасланнем Духа Святога, што на пачатку неахвотна думалі пра боль, муку і крыж. Гэта здавалася пройдзеным этапам. Але потым, калі ў касцёле распачынаюцца ганенні, калі хрысціяне зноў спатыкаюцца з жорсткімі, вельмі крывавымі пераследамі, тады ўсё, што звязана з крыжом, усе словы Хрыста наконт пакутаў і ўвогуле акалічнасці мукі і смерці набываюць зусім іншае для іх значэнне. І крыж становіцца для нас не знакам экзекуцыі, не знакам смерці, знакам жыцця. У нейкім найбольш глыбокім сэнсе крыж – это месца, дзе Бог праявіў найбольшую любоў да чалавека. Крыж становіцца для хрысціянаў знакам мужнасці, сілы, перамогі, не знакам слабасці, але менавіта сілы і перамогі. Крыж для ўсіх нас з'яўляецца знакам таксама, які адганяе зло. Каб глянуць на крыж, мы павінны ўзнесці заўсёды свой позірк. Это азначае адарвацца ад зямлі, глянуць кудысьці ўвысь, там, дзе ёсць Бог. Таксама неабходна зазначыць, што крыж з цягам часу стаў увогуле сімвалам хрысціянства. Напэўна, магчыма, у першым стагоддзі хрысціяне нават і не думалі, што калісьці ён з'явіцца на шляхах вуліц, як мы сёння можам убачыць. На пачатку, калі мы уязджаем альбо выязджаем з вёскі, альбо з якога паселішча, альбо з горада, што ён будзе таксама і аздобным крыжом, які можна спаткаць на вуліцах. Паволі хрысціяне, можна сказаць, што спантанічна дабіраюць гэты крыж, магчыма, ідучы па свайму крыжоваму шляху, аднак як галоўны сімвал хрысціянства. І калі мы сёння бачым крыж, мы, магчыма, нават не думаем пра нейкую экзекуцыю, пакарання. Мы думаем пра Бога і пра хрысціянства. Таму на сённяшні дзень таксама крыж – это тое, што яднае ўсіх хрысціянаў незалежнасці ад іх канфесій, незалежнасці да таго, на якой мове молюцца, у які храм яны сёння прыходзяць. Крыж у нас адзін, як і адзіны Господ, які за ўсіх нас памёр і уваскрос. Усё ж такі для нас крыж на сённяшні дзень, калі мы святкуем гэта свята, з'яўляецца гэтым словам, самым моцным словам любові Бога да кожнага з нас. Калі бываюць у нашых сённяшніх днях такія хвіліны, калі нам адзінока, альбо калі мы нават трацім нейкую веру ў тое, што Бог нас любіць і людзі нас любяць, увогуле, што мы камусьці патрэбныя на гэтым свеце, то неабходна глянуць на крыж. Бо на крыжы нібы Бог хоча запытацца ў кожнага з нас, што больш для цябе я мог яшчэ зрабіць? Як больш мог полюбіць цябе, чым тое, што я ўчыніў? Вось тут на этом крыжы я прасіў за цябе прабачэння. Тут я сказаў, што цябе бясконца люблю. Тут прабачаныя табе ўсе твае грахі. І ты разумееш, што Бог цябе сапраўды любіць, што нічога больш для цябе немагчыма было у гэтым свеце учыніць. Таму гэта свята, хоць мае такі глыбокі, раней звязаны яно, безумоўна, са святой зямлёй, з гісторыяй хрысціянства, аднак для нас яно важна тым, што мы усведамляем сілу святога крыжа. У ім ёсць сэнс пакутаў, але таксама сэнс вялікай сілы і перамогі. Кожныя пакуты у маім, у тваім жыцці
мають свій сенс, асабліва, калі яны злучаюцца з Богом.